У імя Отца і Сина і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Єсуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Вельмі радостно вітаць вас, дарагія браты і сёстры, на гэтай святой імшы у будні дзень, у сераду вечарам прыходзім тут, каб ушанаваць найсвяцейшую панну Марыю, бачым, як яна для нас з'яўляецца дарагой, таму праз яе заступніцтва будзем давяраць Богу усе нашы інтэнцыі, з якімі прыходзім, усе нашыя просьбы. А асаблівым чынам я буду маліцца о Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для Луцыі з нагоды юбілею 80 год, дзякуючы за пражытыя гэтыя гады і просячы аб усіх патрэбных ласках. І каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу. А на землі спокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, благоруня небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядешь ручайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молімся. Боже наш Ойче, Ты пожадаў, каб Твой спрадвечны Сын прыняў чалавечае цела ва ўлонні Дзевы Марыі. Учыні, каб усе, хто вызнае Яго, як сапраўднага Бога і сапраўднага чалавека, атрымалі ўдзел у Яго боскай натуры, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя.
Читання книги пророка Ісаї. У тыя дні Пан прамовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі Пана Бога твайго, каб даў табе знак, ці глыбока ў адхланні, ці высока ў гары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць Пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаеце людзям, дык вы яшчэ дакучаеце майму Богу. Таму Пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць іму імя Імануэль, што значыць Бог з намі». Гэта Слова Божае. Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. Ахвяры приношения Ты не пожадал, але Ты открыл мне уши. Усе спалення і ахвяры за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я: вось иду. Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. У початку книги написано про мяне: я пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвящал Твою справедливость на великим сходе и не закрывал устнов своих. Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. Справедливость Твою не ховал я у сердце своим. Я обвящал Твою верность и Твое избавление. Я не таил Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Приходжу, Божа, сповнить Твою волю. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Хрыстус прыходзіць у свет і кажа: ахвяры і прынашэння ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усе спаленні і ахвяры за грэх недаспадобны табе. Тады я сказаў: вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю Тваю, Божа. Перад гэтым ён сказаў: ахвяраў і прынашэнняў, і ўсеспаленняў, і ахвяры за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў: вось іду, каб выканаць волю Тваю. Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвяраю цела Езуса Хрыста. Гэта Слова Божае. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово
слово сталося телом и поселилося між нами, и бачили мы славу Ягоную. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Бог паслаў анёла Габрыеля ў горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручнай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў пана. І вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам найвышэйшага, і дасць яму пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова пана. Хвала Тебе, Христе. Дарагія, сённяшняя ўрачыстасць Найсвяцейшай Панны Марыі заўсёды мае асаблівае месца ў касцёле. Нават на самым пачатку тое, што мы заспявалі гімн «Хвала на вышынях Богу», я так лічыў, гэта за перыяд Вялікага посту 3-й раз мы толькі яго заспявалі. Першы раз быў на святога Казіміра, на ўрачыстасць парафіяльную, другі раз на святога Юзафа і 3-й раз сёння. То есть на працягу, можна сказаць, 40 дзён толькі 3 разы гэты ўрачысты гімн спяваецца, і спяваецца ён тады, калі сапраўды штосьці вельмі вартаснае, штосьці вельмі прыгожае ў касцёле адбываецца. І вось Марыя з'яўляецца прыкладам гэтай прыгажосці. Толькі зноў жа паглядзіце, што мы Найсвяцейшую Панну Марыю вось ужо на працягу стагоддзяў вельмі вось нашымі малітвамі, вельмі гэтымі тытуламі, скажам так, аббудавалі. Найсвяцейшая Панна Марыя, не ведаю, там, заступніца, маці міласэрнасці, іншае. Калі мы паглядзім на сённяшняе Евангелле, гэта 16-гадовая дзяўчына, больш-менш 16-гадовая. Да яе прыходзіць анёл Габрыель. Назарэт, вось той горад, дзе яна жыла, у часы Хрыста ён налічваў дзесьці 600-800 сямей. Святы Філіп, калі вось да яго ў Евангеліі звяртаецца вось Христос і кажуць пра Хрыста, што ён паходзіць з Назарэта, адказвае, ці ўвогуле што добрае можа паходзіць з Назарэту. Што мы вось на працягу стагоддзя ўжо так вельмі прызвычаіліся, што Найсвяцейшая Панна Марыя, скажам, адразу першая святая пасля Троіцы святой. Але так сапраўды ў гэтым Евангелі гэта падзеі, якія адбываюцца паміж ёй і Богам. Там няма больш нікога, яе ніхто не ведае. Ніхто, можа, нават у Ізраілі занадта не ведае, дзе гэты Назарэт знаходзіцца і хто там жыве. І Бог
прыходзіць да яе і аб'яўляецца асаблівым чынам. Паглядзіце, што Найсвяцейшая Панна Марыя можа быць прыкладам для кожнага з нас. Кожны з нас, які тут сёння знаходзіцца ў святыні, мае сваю гісторыю жыцця. Што адбываецца ў сэрцы кожнага з вас, нават тыя, якія з вас у лаўцы побач сядзяць, не ведаюць. Тое, што вы перажываеце, тое, што на працягу гэтых гадоў, не ведаю, там 20, 30, 80, як за Люцыю сёння молімся. Таксама, акрамя вас і Бога, так насамрэч ніхто абсалютна не ведае. Тое, што вы перажылі, з чым змагаліся, з чым змагаецеся, аб чым моліцеся. І вось сённяшняя урачыстасць, яна дае нам вялікую надзею, што Бог у гісторыі майго жыцця заўсёды прысутны. Мы не можам сказаць, што Бог аб'яўляецца Марыі сёння першы раз, што Марыя да гэтага не малілася, не ведала Бога, не мела адносінаў з іх, мела і малілася. Бог заўсёды быў прысутны ў яе жыцці, толькі сёння вось у гэту ўрачыстасць ён аб'яўляецца асаблівым чынам. Ён паказвае сваю прысутнасць. Вось я думаю, што кожнага з нас гэта ўрачыстасць запрашае да таго, каб таксама маю гісторыю жыцця прачытаць вось у святле Божай прысутнасці. Тыя з вас, якія ўжо пражылі досыць добры кавалак жыцця, ці не такі добры, можаце прааналізаваць так трошечку сваё мінулае. 10 год назад, 5 год назад, нейкія цяжкія сітуацыі, не ведаю, нешта дрэннае, нешта, можа, непрыемнае. Але паглядзіце, што сёння тое, што вы знаходзіцеся ў касцёле, гэта таксама плён таго, што вы гэтай сітуацыі прайшлі, што вы гэтай сітуацыі перажылі. Вось вашая гісторыя, як гісторыя Марыі, становіцца гісторыяй збаўлення. Што не гледзячы на ўсе цяжкасці, я хачу верыць, я ведаю, што Бог быў у маім жыцці прысутны. І калі я такім чынам падыходжу да Бога, то паглядзіце, якую надзею мне гэта дае на будучыню. Я не ведаю, што мяне чакае, але калі ў мінулым Бог заўсёды будзе прысутны, гэта значыць, што і ў будучыні Бог заўсёды будзе прысутны са мной. І насколькі тады лягчэй становіцца прыняць, не ведаю, некае рашэнне, якое здаецца вось такім, як ведаеце, за такім шклом мутным. Вот як для Марыі сёння. Яна не ведала, што яе чакае. Яна не ведае, што ад яе хоча арханёл Габрыэль. Яна і блізка не дагадваецца, што народзіць Сына Божага, яго беднага укрыжуюць, заб'юць, але гэта стане пачаткам новай абсалютна гісторыі для ўсяго чалавецтва. Ніхто з нас не ведае, што нас заўтра нават чакае. Але вось менавіта ў такім даверу Бога, у такіх блізкіх адносінах з Богом я магу з ім размаўляць. Калі ты, Пане Божа, даеш мне некае натхненне, калі ты мне даеш нейкія думкі, паглядзіце, наколькі прыгожая наша малітва будзе, вось нават тут, знаходзячыся ў касцёле, сваімі словамі яму сказаць: не разумею, чаго ад мяне хочаш, не ведаю, як са сваім мужыком размаўляць, не ведаю, як любіць мою жонку, дапамажы мне, калі ласка. І Бог, які заўсёды быў прысутны ў маім жыцці, ён заўсёды мне будзе дапамагаць. Вось Марыя, яна з'яўляецца сімвалам такой надзеі, сімвалам даверу Бога. Цяпер, ведаеце, быў на рэкалекцыях для дзяўчат, і сёння разважалі з імі таксама гэтае самае Евангеліе, потым адна з іх у мяне пытае, кажа: брат, слухайце, ну мне, шчыра кажучы, цяжка вось глядзець так на Марыю, думаць, што яна святая, яна маці Божая, кажа, якім чынам маліцца да яе, вось, як гэта ўсё павінна быць. Кажа, я з вамі шчыра так дзелюсь, што мне цяжка гэта. І я, ведаеце, так успомніў, раз памятаю, калі сам калісьці прыехаў у Асізі да святога Францішка, вось першы раз у жыцці зайшоў у крыпту, бачу ягоную гэту труну, і ведаеце, як для мяне, для брата Капуцына, які ніколі ў жыцці не быў у Асізе, які марыў вось пабыць са святым Францішкам, я, ведаеце, так ехаў з такім настаўленнем. Я прыйду, сяду перад ім, і ён мне 100% вось штосьці так вот скажа, некае натхненне прыйдзе, будуць нейкія словы. Вот я ехаў такі перакананы. Прыйшоў я ў гэтую крыпту, сеў, сяджу, і нічога.
сяжу, і нічога абсалютна. І потым, ведаеце, мне такая думка прыйшла, думаю, што вот гэта было ад святога Францішка. Ён кажа, што я свой шлях ужо прайшоў. Яго прызналі святым. Ён выканаў сваю місію. І я вось такое ў сэрцы пачуў, што цяпер мая чарга. Я не святы Францішак, я не святая Панна Марыя і блізка ніякі не святы. Але ось у маёй гісторыі жыцця, у маіх вось гэтых падзеях, у тым, што я перажываў, перажываю і буду перажываць, я пакліканы да таго, каб стаць святым. Святая Марыя мела свае выпрабаванні, сваё жыццё. Святы Францішак меў свае выпрабаванні, таксама свой лёс. А я маю свае. І адзінае, што нас звязвае, што ў гэтай веры я таксама хачу імкнуцца, каб быць з Богам. І таму, паглядзіце, нам патрэбны вялікі пост, таму нам патрэбныя пастановы, таму нам патрэбны гэты час ласкі, каб мы ўвесь час маглі ўзрастаць у гэтай святасці. Калі я сабе бяру пастанову такім чынам, што я пасля вялікага паста ні на адзін крок не ўвазрос у маіх адносінах з Богам, не вырас я ў адносінах з маімі бліжнімі, то гэта была дрэнная пастанова. Калі я не перамагаю самога сябе, калі я не крочу наперад, паглядзіце, як з Марыяй, Бог яе заклікае да вельмі вялікіх рэчаў. І для нас гэта таксама прыклад вымагаць ад сябе добрых рэчаў, можа часамі цяжкіх, але дзякуючы якім я буду расці, я буду ўзрастаць. Таму, дарагія свароды, няхай вось гэта ўрачыстасць, няхай тое, што мы перажываем, па-першае, будзе для нас заўсёды знакам прысутнасці Бога ў нашым жыцці, у любым моманце. Па-другое, калі мы ведаем, што Ён прысутны, каб мы на гэтую ягоную любоў, таксама нашай любоўю маглі адказаць такім чынам, што, Пане Божа, я хачу ўзрастаць у Тваёй ласцы, станавіцца штораз лепшым, перажываць гэты пост, сустрэць святы, каб сапраўды напрыканцы жыцця мы маглі сустрэцца са святой Паннай Марыяй, са святым Францішкам і з іншымі святымі. Амен. Цяпер паўстанем, і калі будзем вызнаваць нашу веру на словы «І быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі», у гэтым моманце станем на калені, затрымаемся на 5 секунд, пабудзем у цішыні і потым падымемся і працягнем малітву. Веру ў адзінага Бога. Народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і пацалавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі стаўся чалавек. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост,
для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амин. Згадваючы звеставанне Найсвяцейшай Панні Марыі праз яе заступніцтва, узнясём нашыя просьбы да міласэрнага Бога, які пажадаў спаслаць нам свайго Сына. Молімся за святого Айца, каб яго апостальскае служэнне спрыяла духоўнаму адраджэнню Касцёла. Цябе просім. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны штораз больш пазнавалі таямніцы Езуса і дасканала выконвалі ягоныя запаведзі любові. Цябе просім. Молімся за кансакраваных асобаў, асаблівым чынам прысвечаных Богу, каб іх жыццё было яскравым сведчаннем існавання вечных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молімся аб сапраўдным спакоі для ўсяго свету, каб людзі, пазбавіўшыся нянавісці, жылі ў любові і згодзе. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб яны з любоўю прынялі дар новага жыцця і для хвалы Бога выхавалі сваіх дзяцей. Цябе просім. Молімся о Божым благословленні, опецы Маці Божай для Луцыі з нагоды юбілею. Цябе просім. Молімся о Божым благословленні, опецы Маці Божай для Віталія ў дзень нараджэння. Цябе просім. Молімся за памерлую Анастасію, Алісу, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі мы падрыхтавалі нашыя сэрцы да прыняцця Хрыста ў Еўхарыстыі. Цябе просім. Усемагутны міласэрны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы ўмацаваныя прыкладам і заступніцтвам Найсвяцейшай Панны, Маці Твайго Сына, заўсёды паслухмяна выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Усемагутны Божа, уцелаўленне Твайго адзінароднага Сына стала пачаткам Касцёла. Просім Цябе, прымі Яго дары і ўчыні, каб у гэтую урачыстасць Ён з радасцю ўдзельнічаў у эўхарыстычнай таямніцы праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. И с духом Твоим. У гору серцы. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Нябесны пасланец абвясціў Марыі, што Твой Сын, каб збавіць чалавецтва, сам народзіцца сярод людзей. Найсвяцейшая Панна з верою прыняла Тваё слово. Праз таямнічае дзеянне Духа Святога зачала Сына і з любоўю насіла яго ў безаганным улонні. Ён споўніў абяцанні, дадзеныя Ізраілю, і аб'явіўся народам як доўгачаканы збаўца. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсною моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престя в хвале.
Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прийди владарство Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Який береш на себе
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Вось дзева зачне і народзіць сына і дасць яму імя Эммануэль. Поверила для сонця, славу величного Створці, знищивши Отця в обману. Ева новая святая, ты по райским саде ходишь, любо слухаючи голос, вибирай життя нас учиш. По життю ти дала слово, Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія, Марія, Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія, Марія. Ты поверила бесконца и терпела за откуплением, весь костел 3 дни носила. Аж заснилось пророцтво. Аве Мария, Аве Мария, Аве Мария, Мария, Аве Мария, Аве Мария, Аве Мария, Мария. Ой, якому довіряла, захопився пригожостю, сон спаслав на твоє тіло. Обудилася вже в небі. Вітай, Марія, ласки повна, Пан з тобою гета певна, Маті, будь благословлена.
Молімся. Добры Боже, няхай удзел у эўхарыстычнай ахвяры умацуе ў нашых сэрцах веру ў Езуса Хрыста, які быў зачаты з Панны Марыі, каб мы заўсёды вызнавалі, што Ён сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, і праз моц Яго з мёртвых паўстанняў увайшлі ў вечную радасць, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Дарагі, дзякуй вам за супольную малітву. Перадусім хочацца Люцыю павіншаваць 80 год, юбілей. Няхай Бог благаслаўляе сапраўды. І две каротенькія аб'явы. Як ведаеце, сёння ў касцёле можна распачаць такую малітву, духоўнае усынаўленне дзіцяці, якому пагражае аборт, вось гэтая пагроза смерці, і на працягу 9 месяцаў кожны дзень маліцца адной таямнічкай ружанцу і выбраць некую маленькую пастанову, нейкі добры ўчынак у гэтай інтэнцыі. Пры выхадзе з касцёла можна вось такія кніжачкі ўзяць. Вельмі вас просім, тут ёсць апошняя такая старонка, дзе напісана прозвішча, узрост. Вось гэтую староначку запоўніць і занесці ў закрыстую. Гэта таксама для нас патрэбна потым для статыстыкі ў курыю. І другая аб'ява, таксама брат Улад вельмі моцна прасіў, што цяпер нядзеля пальмовая нас чакае. Калі будзем прыязджаць на імшы, то вялікая просьба машыны паркаваць каля светафору, вось там на паркінгу, таму што ў нас месца тут немала, людзей, як звычайна, вельмі шмат. Таму, калі ёсць магчымасць, калі ласка, тут збоку каля светафора паркуйцеся. Дзякуй яшчэ раз за супольную малітву. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, перажы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, моцу